Наталка. Так. The village is dirtier than the city. Параунальные формы приметников. Good, better. ER, 2G, 2T. A dog and a chicken. Stupid, stupider, more stupid. Who is faster? Так просто буде легше запомнить. Unit 7, Lesson 5. It's healthier in the country. У вёсцы здоровей. Let's compare them. Давайте их пораўнаем. Hello, kids! Welcome to our English lesson. 5 lessons ago, we compared living in the city and in the village. 5 урокаў таму назад мы параўноўвалі з вамі жыццё ў вёсцы і жыццё ў горадзе. Памятаеце, Джинджер з Нью-Йорка назвала нам шмат пераваг жыцця ў вялікім горадзе. It's beautiful and modern. There are many things to do and see in the city, such as museums, parks, cinemas, shops and restaurants. There are many friends and neighbors. А яе прыяцель Сен-Бернар Олівер з тэхаскай фермы назваў шмат пераваг жыцця ў вёсцы. A cozy house with a big garden. It is old but very clean. It's quiet and peaceful. А сёння мы з вамі не проста ўзважым усе плюсы і мінусы. Тут ціха, а тут шумна. А навучымся ўжываць параўнальныя формы прыметнікаў. We are going to learn how to use comparative forms of adjectives. Горад шумнейшы за вёску, вёска цішэйшая за горад. Are you ready? Let's go! One April evening. Красавіцкім вечарам. Вось паслухайце, як Олівер і Джинджер аднойчы красавіцкім цёплым вечарам абмяркоўвалі свае ўражанні пра горад і вёску. Ginger. Your village is a wonderful place, Oliver, but the city is more interesting than the village. Oliver. Your city, Ginger, is an awesome place, but the village is quieter than the city. You can hear the birds and the wind. Ginger. Okay, the city is louder than the village, but it is cleaner. It is more pleasant to walk on the clean roads of New York than on the dirty streets of your village in Texas. Oliver. Well, the village is dirtier than the city, but it is healthier. There are more vegetables and fruits. You can eat natural food. Ось так. Спрачаліся Олівер і Джинджер, а пасля раптам зразумелі. Пра што мы гаворым? Пра што мы спрачаемся? Мы ж сябры і можам выдатна жыць кожны там, дзе яму латвей. А калі засумуем, можам прыязджаць адно да аднаго ў госці. To enjoy the wonderful village and to enjoy the awesome city. The comparative forms – параўнальныя формы. Сябры, а ці звярнулі вы ўвагу, як Олівер і Джинджер утваралі тыя самыя параўнальныя формы? Як яны казалі? Больш цікавы, цішэйшая, гучнейшы, чысцейшы, больш прыемны, бруднейшы, здаравейшы. Давайце паглядзім на іх размову яшчэ раз і знойдзем усе гэтыя параўнальныя формы. More interesting – больш цікавы. Quieter – цішэйшая. Louder – гучнейшы. Cleaner – чысцейшы. More pleasant – больш прыемны. Dirtier – бруднейшы. Healthier – здаравейшы.
Цікава! Нейкія занадта розныя гэтыя параўнальныя формы. Недзе мы бачым суфікс «er», а недзе канцавая літарка «y» мяняецца на «i» і зноў дадаецца той суфікс «er». А ў некаторых выпадках суфікса няма, затое перад прыметнікам з'яўляецца слова «more». Якое ж тут правіла? Як жа мы ўтвараем параўнальную форму прыметнікаў? Правіла простае. Кароткія прыметнікі з аднаго ці часам двух складоў, напрыклад, small, quiet, loud, nice, big, happy, healthy, утвараюць параўнальную форму пры дапамозе суфікса «er». Small – smaller, маленькі – меншы. Quiet – quieter, ціхі – цішэйшы. Loud – louder, гучны – гучнейшы. Звярну вашу увагу на 3 удакладненні ў гэтым пункце правіла. Першае удакладненне. Калі слова, кароткае слово, заканчваецца на нямую «і», гэтае «і» суфікса «er» сцягваюцца ў адно «і». Nice – nicer. Дзве «і» тут былі б лішнімі. Другое удакладненне. Калі слова мае такую будову: зычны, кароткі галосны і зноў зычны. Напрыклад, big, fat, thin. Тады апошні зычны перад суфіксам «er» падвойваецца. Big становіцца bigger, 2G. Fat становіцца fatter, 2T. Thin становіцца thinner. На слых нам гэтага не чуваць, але прапісваем мы дзве апошнія зычныя. І трэцяе удакладненне ў нашым першым пункце правіла. Калі слова заканчваецца на «y», тады перад суфіксам «er» «y» пераходзіць у «i». Happy становіцца happier, healthy становіцца healthier. Гэта толькі першая частка нашага правіла. Long adjectives – доўгія прыметнікі. Цяпер другая частка нашага правіла. Яна тычыцца даўжэйшых прыметнікаў, якія складаюцца з 2 і больш складоў. Напрыклад, interesting, modern, pleasant, difficult, etc. Яны ўтвараюць сваю параўнальную форму пры дапамозе слова more, якое ставіцца перад прыметнікам. Interesting становіцца more interesting, цікавы, больш цікавы. Modern становіцца more modern, сучасны, больш сучасны. Pleasant – more pleasant, прыемны, больш прыемны. Difficult – more difficult, цяжкі, больш цяжкі. Вы, канешне, спытаеце: Наталка, так, яшчэ раз, калі ласка, пра прыметнікі з 2 складоў скажы, дык яны параўнальную форму ўтвараюць пры дапамозе суфікса «er» ці пры дапамозе слова «more». Падлавілі, падумаю я. На жаль, трэба запамінаць канкрэтныя выпадкі, бо двухскладовыя прыметнікі могуць утвараць параўнальную форму і так, і гэтак, а часам абодва варыянты для іх правільныя. Адзінае, двухскладовыя прыметнікі, якія заканчваюцца на літарку «y», заўсёды ўтвараюць параўнальную форму пры дапамозе суфікса «er». Healthy, напрыклад, становіцца healthier, альбо happy становіцца happier. А вось наступныя прыметнікі могуць утвараць параўнальную форму як пры дапамозе суфікса, так і са словам more. Common – commoner, more common. Cruel – crueler, more cruel. Gentle – gentler, more gentle. Handsome – handsomer, more handsome. Pleasant – pleasanter, more pleasant. Polite – politer, more polite. Simple – simpler, more simple. And stupid – stupider, more stupid. Каб не памыліцца, усе двухскладовыя прыметнікі, акрамя тых, што на «y» заканчваюцца,
студэнтам раяць ужываць са словам «more». Так проста будзе лягчэй запомніць. Exceptions – выключэнні. І гэта яшчэ не ўсё ў нашым правіле. Ёсць жа яшчэ і выключэнні. Словы, якія ўтвараюць параўнальную форму зусім нечаканым спосабам, самі мяняюцца цалкам ці часткова. Сёння мы вывучым толькі 2 такія прыметнікі, але пазней вы яшчэ сустрэнеце некалькі іншых выключэнняў. Добры – лепшы. Па-ангельску будзе good – better. It's a good cafe, and that one is better. Гэта добрая кавярня, а тая лепшая. І кепскі – горшы. Па-ангельску будзе bad – worse. The weather is bad today, but yesterday it was worse. Надвор'е сёння кепскае, але ўчора яно было горшым. Let's practice. Давайте патрэніруемся. Я вам буду паказваць зараз 2 жывёлкі з нашай тэхасскай фермы, а вы кажыце, калі ласка, хто з іх хутчэйшы, а хто павальнейшы. Ага. A dog and a chicken. A dog is faster than a chicken. A chicken is slower than a dog. That's right. Good. How about these ones? A cow and a frog. Who is faster? A cow is faster than a frog. That's right. And a frog is slower than a cow. Next ones, наступные. A duck and a mouse. A mouse is faster than a duck. And a duck is slower than a mouse. Ну а цяпер давайте параўнаем садавіну і гародніну па памерах. What is larger? What is smaller? Што з гэтага большае, а што з гэтага меншае? An apple and a watermelon. Ага. An apple is smaller than a watermelon. A watermelon is larger than an apple. A tomato and a pea. A tomato is larger than a pea. A pea is smaller than a tomato. A cherry and a pear. A pear is larger than a cherry. A cherry is smaller than a pear. New words of the lesson. Новыя словы гэтага урока. Сёння вы вялікія малайцы. Цярпліва вытрымалі няпростае доўгае правіла пра ўтварэнне параўнальных формаў прыметнікаў. Новых словаў мы сёння не бралі, а вось на параўнальныя формы варта звярнуць увагу яшчэ раз і занатаваць іх у свае нататнічкі. Small, smaller. Quiet, quieter. Loud, louder. Nice, nicer. Big, bigger. Fat, fatter. Thin, thinner. Happy, happier. Healthy, healthier. Interesting, more interesting. Modern, more modern. Pleasant, more pleasant. Difficult, more difficult. Bad, worse. Good, better.
На гэтым будзем развітвацца. Наступны раз мы паедзем ажно ў Флорыду, у музей «Фермерская хатка». А пакуль усяго вам смачнага і цудоўнага. See you very soon. Bye-bye.